Добрый вечер, паважаныя гледачы. З вами Александр Кнырович і Атмасфера. Беларусь сабралася ў еўрапейскі звяз, але не ўся, часткамі, пакуль толькі прамысловасць. Сетка востраў Чысціні сышла на вечны спакой, але гэта не збянтэжыла кіраўніка Марк Богданова, падобна ён нават ганарыцца дасягнутым эфектам. Крякнула не толькі гэтая гандлёвая сетка, банкрутуе завод заточнага абсталявання «Візас», да і ў Расіі таксама спынілі зборку беларускіх аўтобусаў. Нявыгадна. Турыстычная плынь у Беларусь з краінаў па-за СНД усохла ў 21 раз. І рапс выспеў несвоечасова. Но не сумуйце, ёсць і добрыя навіны. Заробак зноў вырас, а свежа прызначаны міністр замежных справаў таварыш Рыжэнкоў паабяцаў прывезці беларускім жэншчынам карэйскай касметыкі. Праўда, і тут ёсць невялікі нюанс. Трэба паглядзець з тактыкой. Цяпер ужо не пра стратэгію пытання. На нас насоўваецца прыстойны фронт. Гэта цытата Лукашэнкі. Вам зрабілася трывожна? Чуеце ляск натаўскіх гусеніц? Не хвалюйцеся. У сераду 24 ліпеня Лукашенко кружыў над краінай, і словы гэты былі вымаўлены ў той самы момант, калі занесла яго ў гаспадарку ўсход, што пад Менскам. Як паведамляе прэс-служба, візіт быў нечаканым, незапланаваным. Аднак і кіраўніцтва гаспадаркі аказалася на месцы, усё ў белых кашулях, і работнікам выдалі пад роспіс відавочна новую форму. І здзіўлена памытыя каровы з цікавасцю разглядалі чалавека ў шэрым. Наяўнасць у месцы пазапланавага прызямлення здымачнай групы ОНТ не павінна нас здзіўляць. Час такі, што журналісты-прапагандысты павінны дзень і ноч сядзець у кожнай гаспадарцы, без выключэння. Уборачныя ж. Выйшаўшы ў поле, таварыш у шэрым адзначыў, што такога рапсу ён ніколі ў жыцці не бачыў. Што наконт гэтага думаў сам рапс, у навінах дзяржканалаў не паведамілі. Жарты жартамі, але сёлета ў нас у сельскай гаспадарцы новая праблема. Усё саспела адначасова, а рапсу яшчэ не сабралі. Пажадаем аграрыям поспехаў у барацьбе з гэтым насланнем і рушым далей. Беларусь у Еўропу. Менавіта такое пажаданне выказаў на гэтым тыдні наш самы кампетэнтны ва ўсіх пытаннях кіраўнік. Адбылося гэта падчас нарады ў справе прамысловасці. Чыноўнікі выхваляліся сваімі дасягненнямі, маўляў, і сама прамысловасць прэ ажно плюс 4% ў гэтым паўгоддзі, і на экспарт прадалі летась на 6,5 мільярдаў. Ды і наогул, неўзабаве дагонім і перагонім Ілана Маска. Заб'ем, так бы мовіць, Ілану бакі. Лукашенко слухаў дырэктароў, радаваўся, але чамусьці пасылаў іх у Еўропу. І не толькі. Проста там, на нарадзе, ён абяцаў іх пасадзіць. За 30 гадоў кіравання дырэктары дзяржпрадпрыемстваў, вядома, звыкліся з такім сіза-менеджментам. Але вось за што ім пагражаў ім турмою? Што нам рабіць у несяброўскай Еўропе і ці так усё добра з нашай прамысловасцю? Прамысловасць наш гонар. Захаванне старога савецкага беларускага прамысловага комплексу Лукашенко ставіць сабе ў заслугу. І знаходзяцца прапагандысты, якія асабліва ўпіраюць на тое, што ў Беларусі ж з прамысловасцю ўсё ого-го, а вось у Еўропе не ого-го. Ну вось зірніце, напрыклад. Увеличила долю промышленности в ВВП до 27,5%. Для сравнения показатель по Европе 16,5%. А еще, конечно же, БелАЗ, который занимает в своей отрасли 27% в мире. А еще Беларусь Калий, который занимает 5-ю часть в мировом производстве удобрений. Як вам? Пераконвае? Сур'ёзны дзядзька. І на той самай нарадзе, што адбылася ў Лукашэнкі, прагучалі вось такія лічбы. Экспарт беларускай прамысловасці 6,5 мільярдаў долараў летась. Мы замацаваліся ў Расіі і Кітаі, і мы расцем. Маўляў, за 3 гады пяцігодкі прамысловасць павінна была вырасці на 24,6%, а вырасла фактычна на 40%. Маўляў, мы малайцы. Ну, малайцы ж. Калі ж мы такія малайцы, аж 2 разы, навошта ж Лукашенко пасылае дырэктараў Еўропу і абяцае іх пасадзіць?
давайте все ж таки праверым словы чыноўнікаў якой-небудзь меркай. Ну вось, напрыклад, доля прамысловасці ў ВУП. У нас, як было сказано, 27,6%, а сярэднім у еўразвязе 16%. Ну, нам там гэты расказаў ваенкоў. Але навошта ж нам у сярэднім? Давайте, як звычайна, паглядзім на нешта зразумелае нам. На Літву, на Польшу, ну і на Венгрыю з Чэхіі, бо яны вельмі падобныя да Беларусі. Давайте паглядзім. Доля прамысловасці ў ВУП Польшы, Літвы, Чэхіі і Вугоршчыны. Ну, ад 19 до 27,2, вельмі падобная да Беларусі. Але давайте палічым не ў адсотках, а ў абсалютным ВУП. Колькі вартасці ствараецца. І выйдзе ў нас так. Літва 14,9, Польша 204, Вугоршчына 46,2 і Чэхія 90. У параўнанні з гэтым Беларусь усяго 19,9, і гэта ўсё ў мільярдах доларах, якія ствараюцца ў прамысловасці. Гэта без уліку колькасці насельніцтва, але і Вугоршчына, і Чэхія вельмі падобныя да Беларусі. І як бачыце, узровень іх развіцця, іх перабудаванай прамысловасці ў 2,5 і ў 4,5 разы вышэйшы, чым у Беларусі. Таму і няма нам чым выхваляцца. І калі мы ўспомнім, што цяпер мы вырабляем амаль удвая менш тых жа трактароў, чым у часы СССР, і жытла ввозім у 1,5 разу менш, то вось гэтыя лічбы акажуцца цалкам вытлумачальнымі. А што ж у нас з экспартам? Што будзе, калі таксама не пабаяцца і параўнаць? У нас, у Беларусі, экспарт прамысловай прадукцыі 6,5 мільярдаў. У Чэхіі экспарт толькі ў 3 першых пазіцыях транспарт, машына, абсталяванне склаў летась 147 мільярдаў долараў. Нагадаю, гэта краіна з падобнай да нас колькасцю насельніцтва. І так, там ёсць шкода з аб'ёмам продажу летась пад 30 мільярдаў долараў. Усе нашы МТЗ, МАЗы, БелАЗы, МЗКТ і нават бажухна, Белджы, калі дацягнуць цалкам да 4, да гэта ж будзе добра. Усе яны разам, уся галіна ў 7 разоў меншая за адну шкоду. У Літве, калі верыць статыстыкі, у гэтых жа 3 пазіцыях экспарт 8,8 мільярда долараў. Гэта без уліку мэблі, там яшчэ 3 мільярда 200 мільёнаў. І гэта ж таксама прамысловасць. Ці мы сапраўды можам ганарыцца 6,5 мільярдамі экспарта, маючы цэлую Расію пад бокам. Ну і Кітай, заява Лукашэнкі пра тое, што мы з гледзяча прамысловасці неяк замацаваліся ў Кітаі, не вытрымлівае ніякай крытыкі. Калі верыць самім кітайцам, а Белстат хавае статыстыку, то з 2 мільярдаў 600 мільёнаў закупак у мінулым годзе на долю калійных угнаенняў прыйшлося 1,5 мільярда. Гэта, вядома, таксама прамысловасць, здабыўная, але наўрад ці гэта тое, да чаго мы імкнуліся. А далей тамака прадукты харчавання. Нічога складанага мы туды і не прадаем, тамака свайго складанага, поўны кораб. Гэта яны нам вязуць тэхніку, абсталяванне, машыны, а не наадварот. Ну і так, у статыстыцы ёсць яшчэ на 160 мільёнаў драўніны. Таксама не складана. І ўсё з прамысловасцю. Дарэчы, сёлета вось гэтая лічба удвая меншая. Но пакуль. Кітай рэзка знізіў закуп калію ў Беларусі. Ёсць іншыя дастаўцы. У нашай прамысловасці ёсць толькі адзін устойлівы рынак збыту. Гэта Расія. Але і там нас падпіраюць кітайскія вытворцы ва ўсім, што не датычыць вайсковай прадукцыі. А ШАС, БРЫКС, Венесуэла і Зімбабве – гэта мары і не больш за тое. Усе гэтыя высокія дзяржаўныя візіты не даюць выніку. Таму і загадвае Лукашенко падначальным шукаць кантактаў з Еўропай. Маўляў, ну, мы ж ім выгадна, можа, прададзім нешта. Ну, павінна ж так быць. І так, пасадзіць дырэктару ён абяцаў за невяртанне дэбіторкі з Расіі. І галоўнае, так жорстка абяцаў, што калі б мы з вамі ўсё гэта бачылі першы раз, то абавязкова паверылі. А гэтай камедыі Санта-Барбары ўжо 30 гадоў. Нікога ён не пасадзіць. Вернемся да навінаў. Гандлёвая сетка востраў Чысціні канчаткова перастала падаваць прыкметы жыцця.
Пра гэта на прэс-канферэнцыі заявіў кіраўнік Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю таварыш Богданов. Так і сказаў: сетка ўсё, яе не выратаваць, але гэта не павінна нас засмучаць. Падобнай прадукцыі на рынку шмат, ды і самі прадпрымальнікі вінаватыя, нарабілі памылак. Што ж тут сумаваць? Перайшоў ён да цэнаў, маўляў, усё ў мяне пад кантролем. Дзіўны чалавек. Акурат ад дзеянняў ягонага ведомства банкрутуюць адны беларускія гандлёвыя сеткі, падае прыбытковасць у іншых, беларускі рытэйл выцісняюць расейцы, а ён праблемаў не бачыць. Малайчына. На каго працуеце, таварыш Богданов? Дзе заробак атрымліваеце? Ці не ў Маскве часам? І з кантролем цэнаў. Інфляцыя амаль 6% у Беларусі, а еўразвязі США менш за 3, удвая меншая. Можа, варта пра гэта свайму начальству расказаць. Развітаемся з востравам Чысціні. Спі спакойна, дарагі таварыш, і рушым далей. І яшчэ крыху навінаў. Не толькі востраў Чысціні. На гэтым тыдні прыйшло паведамленне пра банкрутства заводу заточнага абсталявання «Візас», што, як не цяжка здагадацца, месціцца ў Віцебску. Прадпрыемству больш за 120 гадоў, і апошнія 5 гадоў яго ратавалі. Усё яго грамадою, але не выратавалі. З Расіі прыйшлі падобныя навіны. Пасля змены з 1 красавіка парадку разліку утылізацыйнага збору праект зборкі беларускіх аўтобусаў МАЗ на поўдні Расіі ў Краснадары зрабіўся нерэнтабельным. Раптам. І кампанія «Дэльскі цэнтр Поўдзень» паставіла гэты інвестыцыйны праект на паўзу. Не пайшло пакуль з аўтобусамі. Хоць сам МАЗ даў справаздачу пра свае рэкордныя паказнікі. Маўляў, сёлета ў першым паўгодзе вырабілі 830 аўтобусаў, што на 10 штук больш, чымся летась. Вось такі рэкорд, плюс 1% з нечым. І ўсё б нічога, але ў свежым прагнозе напісана, што рынак Расіі павінен у гэтым годзе вырасці на 6%, да 17 200 новых аўтобусаў. А значыць, долю рынку тамака мы губляем. Такі вось рэкорд. Гэта калі прыгледзецца, вядома. А сярэдні заробак вырас у краіне адразу на 50 рублёў і па выніках чэрвеня складае 2270 рублёў, ці $710. Ось як. За месяц на 2%. Сакрэт гэтага нездаровага росту просты, і пра яго на мінулым тыдні распавёў рэсурс «Работа BUY». Калі 2 гады таму на адну вакансію прыпадала больш за 9 резюме, то цяпер гэтая лічба упала да 5,5. І гэта азначае проста недахоп працоўных рук. І вось такі рост, утрая хутчэйшы за рост эканомікі, ён вельмі нездаровы. Але пакуль што можна толькі парадавацца. Пакуль. І наша сталая рубрика «Качанова». У ёй наш новы герой, міністр замежных справаў Беларусі таварыш Максім Рыжанкоў. На гэтым тыдні адбыўся ягоны першы замежны візіт і адразу, адгадайце, куды здзейсніў першы знакавы, не баюся гэтага слова, візіт таварыш Рыжанкоў? Правільна, у сяброўскую Карэю. Сустракалі яго на самым высокім узроўні, і ён абяцаў пашырыць і паглыбіць, заваліць гэтую самую Карэю беларускімі харчамі, а наўзамен парадаваць беларускіх жанчын касметыкаю. Карэйская касметыка недаўна сапраўды уварвалася на сусветны рынак і выклікала фурор. Але ёсць малое удакладненне. Гэта была касметыка з паўднёвай Карэі. Паўднёвай гэта тут. Таму з захопам усяго свету пакуль не выйшла. Да і дзіўная гэта ідэя цягаць касметыку з краіны, дзе дазволена толькі вызначаны партыі набор фрызураў. А на вуліцах прысутнічае паліцыя моды, якая сочыць за выглядам паўночна-карэйскіх дзяўчат. Не слабы Максіме рвануў. А можа, яму проста не сказалі, што ён не на поўдні, а на поўначы. Як думаеце? На поўначы сапраўды ёсць 2 буйныя фабрыкі, што збіраліся захапіць увесь свет, не менш, але выпрабаванні іх прадукцыі ў Сеуле скончыліся несуцешальна. Гэта нізкаякасная прадукцыя. Пачалася Алімпіяда. Гэта, вядома, свята, нягледзячы ні на што. Хацелася б,
каб, як у старагліненыя часы, спыніліся войны на гэтыя 3 тыдні. Але не. Адбываецца роўна адваротнае. Ды яшчэ кіраўнікі Расіі ды Беларусі пакрыўдзіліся моцна і забаранілі сваім грамадзянам глядзець спаборніцтвы. Маўляў, ну чаго вы тамака не бачылі? Лепш вунь чэмпіянат Беларусі па футболу паглядзіце, напрыклад. Або Азаронка, ён вам вядома раскажа, як дрэнна ў Парыжы. Тым не менш, глядзець у гэтым Парыжы будзе на што. І найперш я буду сачыць за нашымі беларускімі спартоўкамі, якія сёння выступаюць за зборную Польшы. Я шчыра пракляну беларускіх спартоў-чыноўнікаў і буду заўзець і за Крысціну Сімановскую, і за Марыю Жодзік, і за Вольгу Сафронову, калі яна, вядома, войдзе ў асноўны склад зборнай. Але ж ёсць і беларуская афіцыйная дэлегацыя з 17 нейтральных спартоўцаў, з якіх, праўда, 5 зусім не нейтральных, замазаных у падтрыманні гвалту, вайны. Але і сярод гэтых астатніх 12 таксама ёсць нашы. Ёсць на каго паглядзець. Но не толькі ж беларусы. Будзе, напрыклад, алімпійскі баскетбольны турнір, куды, мяркуючы па ўсім, сабраліся і Леброн Джеймс, і Стыв Кары. А гэта сапраўдныя суперзоркі, без зніжак. І такіх шмат. Ва ўсіх відах спорту. Таму хай будзе спаборніцтва, відовішча, свята. Яно не можа спыніць зла, вайны, рэпрэсій. Але яно патрэбнае. Яно пра тое самае мірнае, спакойнае, стваральнае жыццё, якое некалі абавязкова будзе і ў нас. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.